Вітаем вас! У эфіры праграма «Дыяблог» пра літаратуру. З вами, як заўжды, Стэла Чыркова і я, Таццяна Сівец. Вы выказаліся ў сеціве, а мы абмяркуем гэта зараз з нашим гостем по-руску и по-белоруску. Заходите на наш сайт diablog.by, присоединяйтесь к беседе, задавайте вопросы, оставляйте комментарии, присылайте смс-сообщения. Мы вместе обсуждаем их на специальной странице нашего блога. Нам всегда важно ваше мнение. На заінелым трамвайным акне хтось напісаў «Я кахаю». Усе пазіраюць на свет праз гэтыя словы. Гэтыя радкі Алеся Разанова я б вынесла на вокладку падручніка па літаратуры, скажем, 9 класа. Бо нягледзячы на тое, што сёння абсалютная большасць упэўненая ў распусце падлеткаў, ім насамрэч трэба менавіта яно, сапраўднае каханне. Ці, можа, я памыляюся? Тады паслухаем меркаванне чалавека і пісьменніка, кніга якога «Урокі. Першае каханне» стала адным з бестселераў сучаснай айчыннай літаратуры для падлеткаў. У нас в гостях писатель Валерий Гапеев, лауреат литературной премии Владимира Колесника. И сейчас мы видим фрагменты с презентации Валерия. Валерий, скажите, где это? Привитание. Это уручэнне гэта ў пружанскай гімназіі з гэты момант. Гэта таксама там жа аўтографы ў пружанскай гімназіі і чарга па аўтографы. Ну, гэта ўручэнне мне прэміі старшынёй аблвыканкама Канстанцінам Сумарам. Гэта ў Беластоку на вечарыне, чытаю там нешта сваё. Гэта на лунінскай восені. Падарункі маленькай лунінскай восені. Да, гэта моя будучая чытачка. Валерий, наш первый вопрос может даже немножко странно прозвучать для передачи о литературе, но из песни слова не выкинешь. Один из постоянных посетителей нашего блога с ником «Паровоз» предлагает обсудить пример своего кумира. А его кумир Ричард Брэнсон. Это английский лорд, один из самых богатых жителей Великобритании. Свой первый успешный бизнес он основал в подростковом возрасте. И чтобы его основать, бросил школу. Тем более, что у него была дислексия, он не мог читать. Это ему не помешало стать выдающимся человеком. И вот «Паровоз» просит обсудить Брэнсона как пример. А стоит ли вообще подросткам читать, если это для дальнейшей жизни, ну вот, как показывает пример, не обязательно? Стало яшчэ раз, кем он там стал? Он стал одним из самых богатых жителей Великобритании. Ну, недавно я почитал и перечитал, скажем докладней, словы, якія мяне тады ўразілі, а цяпер, ну, яны літаральна адказваюць на гэта пытанне. А што трэба нашаму свету? Паспяховыя, багатыя людзі ці духовна багатыя, таленавітыя? А это обязательно разные вещи? Конечно. То есть он не может быть богатым и духовным? Бизнес не может быть духовно богатым. Бізнес може ствараць духовнае багацце, укладваючы свае грошы. А сам па сабе бізнес, ён якраз становіцца бізнесам толькі таму, што ён адпрэчваецца ад духоўнасці. Ну так, гэта ж толькі адзін прыклад, гэты Ричард Брэнсон, а ёсць жа Эйнштэйн, Ньютон, якія чыталі ўсё дзяцінства і таму сталі, напэўна, такімі, якімі сталі. Ну, то таксама гэта вельмі спрэчны момант, і я не хачу. Таксама можна прывесці Біла Гейтса, якога выгналі там... Школу. А ўсё-такі вы самі ў дзяцінстве любілі чытаць? Вельмі. І чыталі ўсё? Чытаў усё, што было. Не, чытаў усё, што было. Просто вось з сённяшняй моладзі вельмі лёгка знайсці кніжку ў інтэрнэце. Яны могуць знайсці у любым выглядзе, нават калі гэта аўдыакніга, альбо вось як у нашым выпадку мы знайшлі нават вашу кнігу, якую чытае у відэаварыянце акцёр, і таму адразу хочацца яе ўзяць у рукі і даведацца, што ж там будзе далей. Давайте паглядзім. Чараўнік быў звычайны, з невялікай, клінам сівой барадою, з дзіцячымі блакітнымі вачыма і сумнаватым праніклівым позіркам. Ён быў за шклом у будцы гадзіннікавага майстра, якога пасадзілі за нешта на тым тыдні. Замест аб'явы «Майстар хварэе» было напісана сінім алоўкам нетаропкімі роўнымі літарамі іншая: «Выканаю любое жаданне».
Вось такі ўрывак, гэта з кнігі «Пастка на рыцара», так? А падкажыце зацікаўленым ужо чытачам вашым, як называецца аповесць? Аповед? Гэта апавяданне «Абсалютнае жаданне». Ёсць такое. Гэта як варыянт, скажем, вядомага апавядання «Малпава лапка», калі за нейкае за здзяйсненне нейкага аднаго жадання чалавек расплочваўся нейкай навалай. Яно збывалася, ну, скажем, у апавяданні, ідзе пра гэта, і узгадваецца там гэта «Малпава лапка», але ў дадзеным выпадку людзі захацелі быць шчаслівымі. Усе і адразу. Натуральна, і заўсёды. Ну, не, тут справа не ў тым, я проста хачу падказаць, ці падкрэсліць, ці выказаць сваю думку, што шчасце гэта не пастаяннае пачуццё. Гэта нейкае імгненнае, кароткае. Гэта хваля. І яна не можа быць, скажем так, дамінуючым пачуццём. Чалавек шчаслівы, але ў шчасці ён можа плакаць, у шчасці можа можа засмучацца. Ён можа быць шчаслівым, але ён можа засмучацца. Это вельмі такое. Гаспадар Валерый, вось я памятаю, як выйшлі вашы урокі першае кахання ў часопісе «Маладосць». Я сама трымала ў руках гэтыя лісты абураных настаўніц, бібліятэкарак, якія папракалі рэдакцыю часопіса ледзь не ў прапагандзе прастытуцыі. А што было б, калі б там пакінулі слова, якое першапачаткова было ў назве? Не каханне та ўрокі, а сексу, хаця насамрэч усё вельмі цнатліва, ўсё маральна і з вялікай мараллю. І вось наш чытач Алексей Артёмаў цікавіцца ў вас. Ці дапушчальна ў творах для падлеткаў згадваць алкаголь, наркотыкі, іншую трасу і розныя вытворныя, тытунь, крэк, грыбы, вясёлы, ну, ось ён згадвае. Пытанне не пра прапаганду, а толькі пра згадванне ў кантэксце сюжэту. Што вы адкажаце? Уявім такую сітуацыю. Вы маці 15-гадовага хлопца, вы стала маці 15-гадовай дзяўчынкі. Якія высловы выдалілі з кніжкі? Якія высловы забаранілі аўтару уставляць? Не, я б ніякіх слоў наогул не забараняла. Я супраць цэнзуры. Значыць, я хачу на гэта пытанне адказаць такім чынам. Неяк адзін раз, калі толькі гэтая аповесць была надрукавана ў часопісе і мела назву «Урокі ўсё цудоўна» або «Урокі першага сексу». Сексу. Ну, ў часопісе так. Вось. Нечакана для мяне нават адна з настаўніц вясковай школы патэлефанавала і запрасіла прыехаць на урок. Адкрыты урок. Гэта значыць, калі ў класе на 15 вучняў, старшакласнікаў, было 20 настаўнікаў. І дырэктарка. Дырэктарка, вядома, і намеснік загадчыца-ранар. Калі настаўнікі з усёго раёна прыехалі на адкрыты урок. І вось настаўніца асмелілась, пайшла на такі крок, яна взяла і дзецям прапанавала пачытаць аповесць, а потым вось яны абмяркоўвалі яе на уроку. Пачаўся урок. Дзеці задавалі ў канцы пытанні. Я вам скажу, якія пытанні яны потым задавалі, але вы самі здагадаецеся. Вось, задавалі пытанні, урок закончыўся. Выходзяць дзеці, падзякавалі, ўсё. Даволі вельмі цікава, мне вельмі спадабалася, як дзеці трымаліся самі. Ну, мне вельмі спадабалася, я быў вельмі ўражаны. А дарослыя? Я глядзеў на дарослых. У дарослых былі вельмі разгубленыя твары. Дзеці выйшлі. Бледныя сидзелі. Не, вот паслухайце, дзеці выйшлі. Настаўнікі перад гэтым, трэба сказаць, што таксама пачыталі гэта ўсё, таму што яны прыехалі на абмеркаванне, і ім было гэта цікава. Дзеці выйшлі. Стаіць цішыня. Поўная цішыня ў класе. Нарэшце, намеснік загадчыка аддзела адукацыі, жанчына, там большая жанчына, як вядома, паварочваецца да настаўнікаў і кажа: «Ну што, хто першы выкажацца?» З такімі вось рукамі. З разгубленым тварам. Яна кажа: «Хто першы выкажацца?» Все маўчаць. Яна кажа: «Тады першая я». Ведаеце, што, дарагія настаўнікі, дарагія калегі, а дзеці ж чыталі зусім па-іншаму. І таксама там былі пытанні. Пытанняў было вельмі многа. Ну і дзеці падрыхтавалі загадзя, вось адказваў. І адна дзяўчынка задала пытанне, я сказаў, што за такое пытанне, за самае цікавае, нечаканае пытанне для мяне. Кніжку падаць. Я дару кніжку. Яна паднялася і задала пытанне, якое таксама прагучала было на гэтым адкрытым уроку ў Зеленаборскай школе. Яна паднялася і сказала: «Скажыце, а
чаму бацька не ўмяшаўся у адносіны маці і дачкі? То бок настаўніцы, калі пачулі, што абмяркоўвалі дзеці, яны прыйшлі да выніку, іх не спал, іх, ну, увогуле, яны не пабачылі там ні секса гэта, ні прэзерватыў. Іх хвалявала адносіны маці і дзяцей, што ў іх жыцці. То бок мы чытаем і мы пужаемся, мы думаем, для нас гэта драбяза. Вось гэта адносіны, мы ведаем, ай, пройдзе, забудзецца, ўсё пройдзе. А для іх гэта галоўнае на сённяшні дзень. Вось яны малыя, для іх галоўнае гэта. Гэта ўсё другасна, гэта фон. А гэта цэлы свет, сям'я. Ну, правильно. Вось і атрымліваецца, што вось гэтыя адносіны, напрыклад, все гэтыя размовы, гэта фон для іх. І вось я хочу сказаць, ён пытаецца, ці можна ўзгадваць гэтыя словы. Ну, выбачайце, па-першае, я кажу, чаму можна іх узгадваць. Узгадваць іх можна сёння па той прычыне, што калі раней мы пра нешта не здагадваліся, вось у маім юнацкім асяродку, так, калі ў мае юнацкія гады, то я пра гэта нідзе не мог знайсці. А сёння, выбачайце, я не буду гаварыць словы прэзерватыў і секс у кнізе. Моя дачка 15-гадовая іх знойдзе дзе заўгодна. Пачуе. Потым, ну, па-іншаму можна сказаць. Ну, нельга ж заплюшчыць вочы і сказаць, што нічога няма, проста таму, што я гэта не бачу і пра гэта не кажу. Усё тое, што скарыстоўвае аўтар, гэта ўсяго інструмент, скажам так. Калі я пра нешта кажу, я гэта выкарыстоўваю для дасягнення сваёй мэты. Якой мэты? А мэта можа быць ужо зусім розная і зусім, ну, бярэм проста жаночае цела. Адзін чалавек робіць жаночага цела, ну, прадукт вышэйшага эстэтычнага захаплення такога ўсё, а другі робіць за яго парнаграфічную картинку. Так, давайте от секса слегка отвлечемся, пойдем немножко в волшебную тему, поскольку посетители нашего блога дружно сошлись во мнении, что подростки сейчас больше всего любят про волшебство, про фантастику. Вот как Наталья Попова пишет, дочери 15 лет, читает про вампиров, любит Ольгу Громыко, все с юмором читает. Ольга Сагаманян приводит пример серии «Таинственные приключения» для подростков, издательства «Букмастер». Прекрасно расходится, она радуется, как дети читают, не все потеряно, не сидят за гаджетами. Но вот в эти рамки между вампирами, приключениями, волшебством, Гарри Поттером, как же без него, как же вписываются и книги из школьной программы, и вот отношения, первая любовь. Ну, вампиров же нету в ваших книгах. Умели же. Как вот вы без них? Ну, я пишу про рэальныя рэчы, і іншы раз там нейкія фантастычныя, но в апошняй кнізе там ёсць, ну, скажем так, на фантастычнай аснове нешта зробленае. Я за тую літаратуру, якая сабой нагадвае лес. Лес, дзе в кожнаму дрэва месца, дзе ніхто не ходзіць і не прарэджвае, не высякае, ён расце сам па сабе. Таму з'яўляюцца там і голаты, там, ну, кожнаму дрэву там месца, там хапае сонца ўсім, там ёсць густы падлесак, і лес багаты, і лес тым вабіць, а не вабіць парк. Таму я не буду выказвацца і не меў такога намеру і не маю такога жадання выказвацца супраць нейкіх жанраў ці супраць нейкіх асобных кніг і гэтак далей. Няхай будзе ўсё. Ну, наогул тое, што дзеці чытаюць, гэта, канешне, здорава, цудоўна, але мне здаецца, што крычаць ура гэта ранавата, бо як зазначае наш чытачка Фрэнч Лісіца, дзеці сёння сапраўды жывуць у віртуальным свеце, іх трэба адтуль неяк даставаць. Але ці згодны вы з ёй, што мастацкая літаратура такі ж самы прыдуманы віртуальны свет, такі носьбіт іншы там і інтэрактыўнасці менш? Я прашу вас прабачэння і прашу прабачэння у Фрэнч Лісіцы, але я скажу рэч, якую, мажліва, вы не ўспрымеце, але я папрошу вас успрыняць. Слово «віртуальны свет» — гэта глупства. Скажите, які віртуальны? Фейсбук – гэта віртуальны свет? Напэўна ж. Напэўна. Да. А выбачайце, а чым гэты Фейсбук адрозніваецца ад тых лістов, калі мы пісалі адзін аднаму? Ну, гэта ж пытанне... Не, гэта ж пытанне-адказ, пытанне-адказ. Які ж гэта віртуальны? Гэта сістэма зносінаў. Ніякага віртуальнага свету няма. Калі віртуальны свет, я магу толькі адзін. Віртуальны свет – гэта гульня, расцягнутая па часе, скажам, вось сталкер. Калі ласка, пакуль пройдзе, і калі і то, ну, сталкер яшчэ не так. Я ведаю, вось, мне дачка гуляецца, там герой расце.
ну, што называецца. Ну, кнізе ён расце, перамагае. Вось кніга якраз гэта віртуальны свет. Ага, значит, Але не камп'ютар. Камп'ютар не віртуальны свет. Камп'ютар гэта гульнёвая прыстаўка, больш нічога. Ага. І ўсё. Віртуальны свет кніга. Віртуальны свет гэта кніга. Кніга стварае віртуальны свет. І вампіры стварэнне гэта віртуальны свету, і тое ж самае апавяданне гэта віртуальны свет. Так мы дзіця з аднаго гульнёвага свету пераводзім у свет віртуальны кніжны. Правильно. И это А хорошо. як жа яго Конечно. у жыццё вярнуць? Так гэты самы віртуальны свет, які стварае, гледзячы ў які віртуальны свет ён трапляе. А мне здаецца, што вось, калі ён пачытае пра рэальныя рэчы падлетак, ну, можа, нешта для сябе знойдзе там. Мне б хацелася, каб гэта знайшлі. Ну, напрыклад, вось апошні, нават усё маладосці, у апошняй маладосці Аліны Масла невялікае апавяданне пра дзяўчынку, якая жыве ў сям'і, дзе дастаткова вялікія праблемы. Маці не тое, што не жыве з бацькам, але маці настроівае дачку супраць бацькі. У яго іншая сям'я, ён любіць сваю дачку. Ну, склалася так жыццё, ну, господі, ну, трэба ж разумець гэта ўсё. Але навошта вось так рабіць? І яна паказала тут свет вельмі рэальны, вельмі блізкі, і на сённяшні дзень я думаю, што гэта вельмі нават праблемна. Таму што многія падлеткі жывуць у такіх сем'ях. Есть еще и проблема социальная. Там. Ну, главное не замолчивать этой проблемы. Не, но это все равно художественная литература, да, хорошо, если она там без вампиров, а все-таки про семейные проблемы. Но наша постоянная читательница Наталья Терещенко пишет о нехватке подростковых книг практического направления. Вот ей хотелось бы видеть книги про то, как отношения строить с друзьями, с учителями, с мальчиками и девочками, как избегать конфликтов, про эффективные методы управления своим временем. И особенно важно, она пишет про любовь и секс, но практическое. Вы согласны? Як можно отправить? Я напишу практично что-нибудь. Лично вот для ее ребенка? Для ее напишу. А для остальных как же? У Натальи, значит, ну, выбачайте, ну, это глупство. Разумеете, як было сказано вельмі аднойчы трапна, аўтар кнігі «Як зарабіць мільён» ніколі мільёна не зарабіў. И все. Ну, хіба на этой книзе он мог заработать. Ну, хіба на этой книзе. То есть, если кто-то напишет для подростков книгу о том, как строить отношения... Это самое пустое, что может быть для подлетка, але вельмі богатое для аўтара. Ён можа зараbić на гэтым грошы. Але подлетак ад гэта атрымае 0. Так что, все на уласным опыте, уласным конечно, только уласны опыт. Ну, добра, з усіх кніжак, якія існуюць вось для узаемаадносінаў, скажем так, я прапанаваў 2. Першая гэта Біблія, а другая, ну, гэта Карнегі, які сёння ўжо пастарэў, састарэў і не ў трендзе, так кажуць, так? Вось, але тым не менш. Ну, я заўсёды і сваёй дачцэ жэнцы заўсёды казаў адны і тыя ж словы. Наперадзе павінны быць твае адносіны да людзей, а потым людзей да цябе. Карацей, тое, што яшчэ было сфарміравана, тое самае залатое правіла. Калі як хочаш, каб ты людзі адносіліся да цябе, так адносіся ты. Усё ў гэтым альфа і омега адносін. И больше никаких вообще практически... Не трэба, конечно. И все, вот только художественная литература и больше... Никакой практической? Ніяк, ніколі. Таму што, ну, выбачайце, чалавек, па-першае, гэта асоба заўсёды. Не можа быць да яго, ён не можа прымяніць тое самае правіла ў падобнай сітуацыі, якое прымяніў нехта іншы. Чаму? Таму што усе розныя. Не, чисто практичный совет. Я пришел додому, а мать пытается, где ты гулял? Что треба отказать, как не зазловала мать? Да, вот, именно такие руководства. А, ну вот, ну это глупство. Треба поглядеть, якая мать. Может, ну, вернуся, ты бачиш, мать злая ці не злая, там у добрым гуморы ці не у добрым гуморы, там ты сам мокрый. Откуль вернуся, ці ёсць помада на щоках. Так, ну хотелось бы все-таки поспрачаться и с вами, и с нашими интернет-карыстальниками, але ж разумныя рэчы. Вы гаворыце, яны пишуць, напрыклад, Селена, вось, у некаторых бацькоў піша яна дзіўная пазіцыя, маўляў, хай чытае хоць штосьці. Гэта няправільна, штосьці бывае яшчэ горш, чым зусім нічога.
Як з тымі, напрыклад, вампірскімі сагамі, далі Бог, лепш бы дзеці ўжо ў парку гулялі, чым вочы псавалі на такое чытло. Ну, гэта маё меркаванне, як вы ставіцеся. Апазіцыйна да такой пазіцыі? Вельмі апазіцыйна. Чалавек увогуле чаму апынуўся тут на зямлі, а не недзе там у раю застаўся? Чаму? Таму што было ўведзена забарона. Выгналі. Як толькі з'явілася забарона, так яму так адразу ж захацелася яго з'есці. Сказаў Бог, не еш. Ён яго адразу пайшоў і з'еў. Калі Бог не казаў пра гэту яблоню, не было б ніякага грахападзення. Получается, если мы хотим, чтобы подростки читали, стоит им запретить читать? Можа быць і так. Интересный эксперимент получится. Можа быць і так, але ні ў якім разе ніякая забарона. Ну чаму яна так кажа, што да няхай чытаюць усё. Что угодно. Канешне. Ну ніякая забарона не дапаможа. Я просто чаму так кажу? Таму што ў сённяшні час нічога не дапаможа. Давайте к самому главному вопросу, который всегда наших посетителей нашего блога больше всего интересует. Ну, это, конечно, финансовый вопрос. Вот как к нам в гости приходила Евгения Пастернак, она созналась честно, что зарабатывает она на книгах для взрослых, а книги для детей и подростков она пишет за идею. Наши читатели достаточно подозрительно относятся к людям, которые работают за идею. Вот Макс 12 сформулировал, что почему писатели работают бесплатно, зачем им это нужно, и можно ли какого-то высокого качества ожидать от такой бесплатной работы. Сомневаюсь. Вот что вас к работе за идею так притягивает? Я отказываю читачу так. Скажу, что когда письменник... Тут ситуация диаметрально протилеглая. Когда письменник пишет за гроши, вось тады якости не будет. А за ідэю пішуць. Ой, колькі зараз пісьменнікаў пакрыўдзіліся на вас. Чаму? Ну, таму што ўсе хочуць грошы зарабіць. Ну, няхай зарабляюць. Не праблема. Я магу таксама зарабіць так грошы. Я магу таксама зарабіць гэтыя грошы. А чаму не... Ну, а как на литературе для детей? Все говорят, что это невозможно. На гэтай літаратуры, конечно, немагчыма. Ну, так получается, что для детей в любом случае за идею придется? Конечно. И как оно? Нормально. Пішацца, дзякуй Богу. Ну, пішацца, дзякуй Богу, насамрэч. Але, Стэлла, я вам шчыра прызнаюся, гэта калі пачаў пісаць, калі ён насамрэч у душы пісьменнік, чалавек, я ведаю, што нельга яго спыніць фінансавым нейкім пытаннем, ці ёсць. Ну, як жанчына зацяжарыла, яна ж усё роўно народзіць. Ой, а вам не падаецца, падаецца, што гэта неяк несправядліва, спадар Валерый, што сённяшніх дзяцей то ўвесь час так патрабуюць ад іх, чытайце столькі ж, колькі мы чыталі ў свой час. А ў нас жа, і ў нашых бацькоў асабліва, не было ні інтэрнэту, ні як у той показцы. Гісторыя была ўдвая карацейшая, пачыналася недзе з 17-го году. І аб'ём інфармацыі, як слушна заўважае наша карыстальніца, тая ж самая фрэнч-лісіца на дзяцей вывальваюць, а вось карыстацца не вучыць. Згодны? Не зусім. Што замучылі дзяцей зусім інфармацыяй, ведамі і патрабаваннямі. Ну, а хто іх замучвае? Дзяцей не замучваецца інфармацыяй. Я некалі выказваўся вельмі сур'ёзна на гэту думку пра інфармацыю сённяшнюю. Мне вельмі шкада гэтых дзяцей і вельмі страшна за іх. Выбачайце, калі я быў такім падлеткам, мяне якраз такі і маіх сяброў, і маіх аднагодкаў дарослыя ашчаджалі ад гэтага свету. І калі недзе адбывалася, да прыкладу, была ў нас вельмі непрыемная рэч, там, ну, скажам, самагубства, то яно да нас даходзіла неяк вось, ну, вельмі урывачна, так вось, ну, нейкімі урыўкамі, і падрабязнасці прыхоўваліся. Мы не ведалі, дзеці, такога. Ну, можа, гэта і правільна. Дакладна. Я думаю, што гэта было правільна, таму што мы ўваходзілі свет па крысе, і можа таму, што і нам было лягчэй. А сённяшняе, выбачайце, сённяшняе на іх абрынваецца ўсё і адразу. Усё і адразу. І ўся пошласць, і ўся грубасць, і ўвесь гвалт, ён адразу гэта дзіця гэта пазнае. Яно паспела толькі ўключыць камп'ютар, пабачыць, і ўсё, яно пазнае ўсё адразу. І лепш адразу яго выключыць. Так што... Дзякуй, спадар Валерый. Дзякуй вам, што вы ўсё-такі сваімі кнігамі з гэтай пошласцю змагаецеся. Ну, я не ведаю, шчыра кажучы... Нават калі вы пра гэта не ведаеце. Я не ставлю перед сабой нейкую мэту з нечым змагацца. Я проста пішу.
студыі праграмы «Дыаблог» пра літаратуру сёння быў пісьменнік Валерый Гапеев. Кузьма Чорны ў рамане «Пошукі будучыні» некалі пісаў: «Кожная дарога куды-небудзь вядзе, але ты выбірай тую, якая не вядзе ў прорву. Выбирайте для своих детей добрые книги». Если вы хотите поделиться опытом, задать вопрос или предложить интересную тему для нашей следующей беседы, добро пожаловать в наш блог. Мы всегда рады вашим комментариям. С вами были Татьяна Севец и я, Стелла Черкова. До встречи! Счастливо!